Вітаю сябры, вы на канале Руді і перад вами самыя цікавыя падзеі гульнявога свету. Буйны рэліз Hollow Knight Silksong і пакрыўджаныя на распрацоўшчыкаў кітайцы. Польскі Dead Space пра камуністаў, монстраў і каранцін атрымаў цёплы прыём, як і новая містычная экшн-прыгода, але з духам старой школы Hell is Us. Малады Джеймс Бонд, кіраванне цэлым аўтобусам, вяртанне ў чысцец і шмат іншага ў гэтым відэа. Не забудзьцеся націснуць на лайк, а я пачынаю. Праз доўгія гады чакання незалежныя аўстралійскія распрацоўшчыкі Steam Cherry 4 верасня выпусцілі нарэшце Hollow Knight Silksong, самую жаданую гульню ў Steam па іх метрыцы, ну і адзін з самых медыйных рэлізаў гэтага года. У першыя ж хвіліны запуску геймеры з усяго свету паляцелі валасы назад знаёміцца з навінкай. Але ажыятаж аказаўся настолькі глобальным, што наплыў гульцоў нават падкасіў працу многіх крам, у тым ліку вялікі і магутны Steam, які пэўна сустракаецца не з першай падобнай хвалей. І тое ён не вытрымаў і прапускаў у сябе людзей парцыённа. Пры гэтым гульня распаўсюджвалася умоўна бясплатна ў тым жа Game Pass, дзе таксама ў некаторых геймераў былі праблемы з запампоўкай. Пікавы онлайн у Steam адразу пачаў расці і, здаецца, ўсё ж такі намацаў прыкладную столь па геймерах і ў выхадныя амаль дабраўся да 600 000 чалавек. Спачатку рэцэнзіі дайшлі да 97% пазітыўных, але апошнім часам кітайскія геймеры абрынулі яго да 78%. Прычынай незадавольнасці стала нізкая якасць перакладу, якая, са слоў мясцовых гульцоў, сур'ёзна псуе ўражанне ад праходжання. Што нібыта вытанчаны стыль Silksong ператварыўся ў пародыю на школьны спектакль. У тэксце з'явілася занадта шмат адсябяціны, якой няма ў арыгінале, і агулам пераклад меў мэту імітаваць старажытна-кітайскі стыль. Такая імітацыя другой часткі кардынальна адрозніваецца ад добра зробленага арыгінала. Распрацоўшчыкі ўжо абяцалі ўзяцца за гэта пытанне. Гульню не распаўсюджвалі сярод журналістаў загадзя, таму агрэгатары аглядаў тыпу OpenCritic пакуль пустуюць і нейкай сусветнай сярэдняй адзнакі няма. А вось некаторыя распрацоўшчыкі са стану такіх жа інды-каманд, то бок незалежных ад выдаўцоў, незадаволены нізкім коштам гульні, бо яна выйшла на рынак з $20 за копію. Недзе у тым ліку ў Беларусі цана ўвогуле каля ўсяго 10. Па іх словах, такія кошты могуць сфармаваць у геймера няправільнае ўспрыманне цэн. Нібыта аўстралійскія распрацоўшчыкі пасля поспеху першай часткі былі фінансава незалежныя і маглі паставіць любы кошт, ледзь не самы нізкі, і ўсё роўна ўсё адбіць. А вось астатнім, у тым ліку пачаткоўцам у індустрыі, будзе цяжка выстаўляць такія жа суммы. Ну а нам, геймерам, вядома, даволі далёка да праблем распрацоўшчыкаў, бо ў кожнага хапае і сваіх уласных, і кошт усяго ў $10 за гульню, якую некаторыя чакалі гады, самы сок. Я ўжо памацаў некалькі гадзін прыгоды Харнета і магу пацвердзіць, што новая частка сапраўды выйшла мінімум не горш за арыгінал, і гэта ўжо добра. Але культурны феномен, які ўжо паспеў скласціся вакол распрацоўкі гульні за гэтыя гады, наклаў свой адбітак і на мяне, пра што мае ўласныя чаканні былі вышэй, і сустрэўшы па сутнасці такі жа Hollow Knight, але з новым героем і назвай, я быў збянтэжаны. Тыпу, а дзе ўсё тое, што вы рабілі 6 гадоў? Вось такі зваротны бок у уплывовай папулярнасці. Першыя ўражанні — гэта толькі першыя ўражанні, і паглядзім далей, што гульня яшчэ прыхавала ўнутры сябе. Для гарачых галоў, якія слухаюць у палову вуха і ўжо пішуць гнеўны каментарый, паўтараю, гульню кепскай я не называю. І не, другая частка не абавязана моцна адрознівацца ад першай для таго, каб быць добрай. Тым болей, што ў вялікай большасці геймеры, што, адзначу, і гэта важна, сапраўды набылі і пагулялі, яна пакідае выключна станоўчыя ўражанні. Вядома, чакаю на вашыя каментарыі, ці паспелі вы пагуляць у Silksong, ну і як вам? 5 верасня выйшаў survival horror Chronos The New Dawn ад польскага распрацоўшчыка Bloober Team, тыя самыя, якія рабілі паспяховы рэмейк Silent Hill 2. У Steam у гульні 86% пазітыўных водгукаў, а профільная прэса адзначылася у сярэднім 78 баламі са 100. Па словах пакупнікоў і прэсы, Chronos годная спадчыніца Dead Space, якая радуе густой атмасферай і каларытным антуражам постапакаліптычнай Польшчы. Праўда, на канкурировать з тым жа мёртвым космасам і апошнімі Resident Evil новая праца Bloober Team усё ж таки не можа. Геймплей тут не такі разнастайны і займальны. The New Dawn грунтуецца на Unreal Engine 5. Гэты факт яшчэ да рэліза выклікаў асцярогі наконт прадукцыйнасці.
У дадзеным пытанні геймеры даюць супярэчлівыя паказанні. Адныя здзіўляюцца таму, што даволі сімпатычны экшен на Unreal Engine выдае стабільны фреймрэйт, тады як іншыя скардзяцца на прасадкі падчас падгрузкі ўзроўняў. Сам я разам з гледачамі праходжу яе зараз на Твічы, куды, вядома, запрашаю. Магу пагадзіцца як з плюсамі, так і мінусамі. Атмасфера, постапакаліпсіс і таемны сюжэт стаяць побач з нязручнай і незразумелай баёўкай і другаснымі монстрамі. Але сама гісторыя працягвае падпітваць зацікаўленасць, каб даведацца, чым усё скончыцца. У Беларусі, на жаль, недаступна. Прыгодніцкі экшн Hell is Us выйшаў 4 верасня разам з сусветнай прэм'ерай Silksong. Вядома, як і для тых жа Chronos The New Dawn, перанесці дату яшчэ даражэй, чым застацца сам-насам з шаўковай песняй, бо ў адрозненні ад дробных інды-распрацоўшчыкаў на такія гульні выдадзены пэўныя бюджэты на маркетынг. Таму прасцей застацца на месцы і спадзявацца, што крывая сцяжынка выведзе геймера на іх гульню. Прама зараз у Steam у Hell is Us 87% станоўчых водгукаў, хоць і рэцэнзій усяго каля 600. А максімальны онлайн, на жаль, не дабраўся да 5000. Гульцы больш за ўсё пахвалілі гульню за змрочную атмасферу, глыбокі сюжэт і незвычайны падыход да даследавання свету у духу гульняў старой школы. Адсутнасць карты і маркераў ператварае працэс у сапраўдную прыгоду, дзе важна самому рабіць нататкі, супастаўляць факты і шукаць рашэнні, гаворыцца ў аглядах. Карыстальнікі Steam адзначылі багацце гульнявога свету, у тым ліку разнастайнасць лакацый для даследавання, прапрацаванасць асяроддзя і сістэму калекцыяніравання. Асабліва высока ацанілі тое, што ўсе знойдзеныя матэрыялы мелі практычнае прымяненне і рэальна дапамагалі ў праходжанні. Крытыкі пахвалілі яе за уражальны дызайн узроўняў і асяроддзя, гнуткую наладу характарыстык персанажа, прыемную баявую сістэму, займальны лор, атмасферны свет і іншае. Да негатыву аднеслі бедны набор ворагаў, складаныя бойкі адразу з некалькімі сапернікамі, цяжкасці з навігацыяй, слабыя дыялогі, асабліва з улікам монатоннага пратаганіста, і незбалансаваную гульню на высокіх узроўнях. Адсутнасць карты, пра якую я сказаў раней, некаторыя ацанілі ў плюс, так як яно прымушае быць уважлівым. Іншым жа здалося, што арыентавацца ў гульні і так вельмі складана з-за адсутнасці паказальнікаў і маркераў, а без карты ўсё робіцца яшчэ цяжэй. Гульня не водзіць цябе за ручку? Гэта мне падабаецца, таму вырашыў яе набыць і праверыць, ці настолькі тут усё як пішуць. Нешта зворухнулася ў дзеда, што ў гульні не будзе жоўтай фарбы і мармытанне персанажа пад нос падказа, калі 3 лішнія секунды пастаяў над задачай. І праз некалькі гадзін гульні магу адзначыць, што яна сапраўды незвычайная і мае патэнцыял. Хадзіць без карты і маркераў задач аказалася сапраўды цікава, хоць, вядома, вас не пакінуць без інфармацыі і нататкі ўсё ж такі будуць. Па сюжэце, нагадаю, справа адбываюцца ў выдуманай краіне, адкуль галоўнага героя выправілі ў Канаду, невыдуманую краіну, яшчэ ў малым узросце праз небяспеку грамадзянскай вайны. Стаўшы дарослым, герой вяртаецца назад, каб разгадаць таямніцы свайго жыцця. У Беларусі даступна за $40. Нядаўна быў прадстаўлены абяцаны геймплей гульні па Бандыяне 007 First Light. Падчас прэзентацыі распрацоўшчыкі раскрылі таксама дакладную дату рэліза. Стварэннем займаецца IO Interactive, усім вядомая па серыі Hitman. Гульня аб'яднае фірмовую стэлс-механіку з больш кінематаграфічным падыходам, характэрным для шпіёнскіх гісторый пра Бонда. Распрацоўшчык хоча, каб гулец адчуваў сябе не проста байцом, а разумным агентам. Для гэтага ў 007 First Light з'явяцца гаджеты і альтэрнатыўныя шляхі праходжання місій. У духу лепшых эпізодаў Hitman, але з ухілам у дынамічны шпіёнскі баявік. Сюжэт закране першыя гады працы Бонда агентам Ми-6. Многія элементы гульнявога працэсу ўжо добра знаёмыя аматарам Хітмана, плюс дададуць карысныя гаджеты. Але акрамя стэлсу ў гульні прадугледжаны і інтэнсіўны экшн з перастрэлкамі, бойкамі, пагонямі на аўтамабілях і гэтак далей. Бонд наведае мноства разнастайных лакацый. У першай місіі герой пранікае на шахматны турнір у Славакіі ці, напрыклад, адзін з раёнаў Лондона Кенсінгтон. Як і ў серыі Hitman, гульцы вольныя самі вырашаць, як ім праходзіць тое ці іншае заданне. Джеймс Бонд здольны падслухаць размовы, красці ключы з кішэняў ахоўнікаў і збіраць адзіную карціну таго, што адбываецца з мноства кавалачкаў на лакацыях. У пратаганіста таксама маецца абмежаваны рэсурс у выглядзе інстынкту, які папаўняецца па меры выканання заданняў і ліквідацыі праціўнікаў. Інстынкт траціцца на розныя дзеянні тыпу ідэальнага стрэлу. Пры дапамозе сваіх гаджетаў малады агент здольны ўзламаць сістэму камер, прарэзаць зачыненыя дзверы лазерам і гэтак далей.
Трэйлеры выглядаюць бадзёра і заліхвацкі, як і трэба для серыі. Перастрэлкі, выбухі, бойкі на даху самалётаў і выратаванні ад смерці ў апошнія секунды. Ну і вядома, асобнае месца для гісторый Бонда і яго жанчын. Стандартнае выданне будуць прадаваць за $70, а вось калекцыйная спадчыну за 300. Там будзе стылбук, статуэтка залатога пісталета і 2 дадатковых скіны для самога Бонда і яго зброі. Вось так спадчына прадаецца ўсяго за $300. Шпіёнскі экшн пра маладога Джеймса Бонда распрацоўваецца для асноўных платформ і Switch 2. Стартуе 27 сакавіка наступнага года. Недаступна ў Беларусі. Праз 10 дзён выходзіць таксама доўгачаканы працяг паркур экшена пра зомбі Dying Light The Beast. Таму распрацоўшчыкі выпускаюць новыя відэа з падрабязнасцямі. Аўтары распавялі, як яны ўдасканалілі 2 слупы серыі паркур і бітвы. У The Beast атрымаецца залезці куды заўгодна, але дзеля свабоды перамяшчэння студыя Techland не стала ахвяраваць рэалізмам. Каб акрабатыка выглядала праўдападобна, каманда скарэкціравала даўжыню і вышыню скачкоў, пазбавіўшыся ад адчування быццам герой лунае над зямлёй. Распрацоўшчыкі не хацелі ператвараць паркур у руціну, таму у звяры няма візуальных падказак. Трэба самому высвятляць, як дабрацца да таго ці іншага пункта. Ландшафт рэгіёну Кастарвудс падказвае, што гулец будзе сутыкацца з зомбі часцей, чым у папярэдніх гульнях. Тэстары выдаткавалі тысячы гадзін на пошукі элементаў геаметрыі, якія зніжалі тэмп геймплею і перашкаджалі ўцякаць ад заражаных. Для The Beast падрыхтавалі багаты набор анімацыі. Для аднаго толькі караскання на ўступы створана 17 рухаў. Акрамя таго, анімацыі Кайла Крэйна будуць мяняцца па ходзе сюжэта, а анімацыі удараў збалансаваны так, каб карыстальнік адчуваў вагу кожнага віду зброі. У The Beast выкарыстоўваецца новы фізічны рухавік, які лепш разумее форму варожых цел і забяспечвае пераканаўчую рэакцыю ворагаў на пападанні. Яны таксама навучыліся імгненна контратакаваць, таму будьце пільнымі. Techland папрацавала і над штучным інтэлектам праціўнікаў людзей. У прыватнасці палепшаны шыі робяць стэлс-эпізоды больш цікавымі. Аўтары таксама ганарацца сістэмай распазнання укрыццяў, якая нібыта ўжываецца толькі ў некалькіх гульнях. Апаненты самі выбіраюць, куды схавацца, а не робяць гэта ў прызначаных дызайнерамі месцах. У The Beast можна знішчыць 12 частак варожага цела, а колькасць адначасова паказаных ран падвоілася ў параўнанні з мінулым Dying Light. Рэліз адбудзецца 19 верасня на асноўных платформах. У Беларусі, на жаль, недаступна. Распрацоўшчыкі з Ensure Studios паведамілі, што прынялі рашэнне адкласці рэліз перазапуску класікі шутараў нулявых Painkiller. Па словах каманды, ім патрабуецца крыху больш часу, каб завяршыць рытуал выкліку. Хутчэй усяго пад такім жартам хаваецца звычайная патрэба ў дадатковым часе на паліроўку і пазбаўлення ад апошніх багаў. Нагадаем, будучая Painkiller стане першай гульнёй у серыі за апошнія 12 гадоў. У цэнтры сюжэта герой адпраўлены ў чысцец за злачынствы супраць нябёсаў. Аднак ён атрымае шанец здабыць свабоду, калі адолее распуснага анёла Азазеля, які сабраўся абрынуць на зямлю полчышчы дэманаў. Акрамя адзіночнага будзе даступна каап праходжання да 3 чалавек. І ў дадатак да зброі прысутнічаюць карты Таро для пасілення персанажа. Новая Painkiller рыхтуецца для асноўных платформ 21 кастрычніка замест 9. Даступна ў Беларусі за $31. Я ведаю, што вам падабаюцца розныя сімулятары, таму прадстаўляю Bassbound пра кіроўцу аўтобуса. Гульня атрымала хоць і расплывісты, але перыяд рэліза і геймплейны трэйлер. Bassbound ствараюць аўтары Bass Simulator 18 і 21, але навінка абяцае выйсці далёка за рамкі звыклых паездак па маршрутах. Дзеянне разгортваецца ў Эмбервіле, густанаселеным горадзе з рэалістычным трафікам, дынамічнай зменай дня і ночы і эфектамі надвор'я. Тут кожны раён жыве сваім жыццём, а праца кіроўцы ўплывае ажно на развіццё горада. Гульцы змогуць кіраваць ліцэнзаванымі амерыканскімі аўтобусамі. Парк машын налічвае больш за дзясятак мадэляў і будзе пашырацца па меры праходжання. Трэба адкрываць новыя маршруты, паляпшаць прыпынкі і назіраць, як гэта змяняе жыццё гараджан. Чым больш актыўна развіваецца сетка перавозак, тым камфортней становіцца Эмбервіль. Bassbound падтрымлівае сумесную гульню да 4 чалавек. Можна дзяліць маршруты паміж сабой або аб'ядноўвацца дзеля агульнай мэты павышэння якасці жыцця ў віртуальным горадзе. Распрацоўшчыкі таксама абяцаюць гнуткую сістэму кастамізацыі. Па меры прагрэсу адкрываюцца новыя аўтобусы, візуальныя стылі і паляпшэнні. Аўтары падкрэсліваюць, што кожны знойдзе для сябе тэмп.
Няхай гэта будуць павольныя паездкі або імкненне паказаць, хто самы хуткі на DS Захад 3. Вы спытаеце, ці дадаў я гэту гульню сабе ў спіс жаданага? Вядома. Ужыцца ў ролю кіроўца аўтобусаў Buzzbound можна будзе на асноўных платформах у 2026 годзе. Даступна ў Беларусі. Пяройдзем да рэлізаў бліжэйшых дзён, а тут Індержых вяртаецца ў Кут на гару, але не за новымі буйнымі прыгодамі, а каб аднавіць згарэлую кузню, дзе некалі працаваў яго бацька. У дапаўненні Legacy of the Forge да Kingdom Come Deliverance 2 галоўны герой даведаецца пра спадчыну сям'і і крок за крокам будзе спасцігаць кавальскае майстэрства. Дадатак прапануе новы ланцужок квестаў з заданнямі па каванні зброі і даспехаў, а таксама незвычайныя заказы ад жыхароў горада. З'явіцца і сістэма налады ўласнага дома і кузні, можна персаналізаваць пакой, майстэрню і прылеглыя тэрыторыі, выкарыстоўваючы мноства варыяцый афармлення. Вядома, на першым месцы будуць рэалістычнасць і гістарычная дакладнасць. Аўтары абяцаюць надаць асаблівую ўвагу прапрацоўцы кавальскай справы. Дапаўненне да адной з самых цікавых механік адной з найлепшых гульняў года выходзіць 9 верасня, як і сам Kingdom Come недаступна ў Беларусі. Чацвёрка шукальнікаў сховішч адпраўляецца даследаваць бязмежныя прасторы планеты Кайрас, дзе ім трэба будзе пазмагацца супраць дэспатычнага захавальніка часу, чыя ўлада руйнуецца праз катастрофу, выкліканую Ліліт напрыканцы Borderlands 3. Сутнасць чацвёртай часткі вядомай серыі памежных зямель не змяняецца. Перад намі дынамічны баявік з кучай разнастайных зброі і не менш разнастайным бестыярыям. У новай частцы будзе бясшвоўны свет, падзелены на 4 рэгіёны, кожны з якіх напоўнены мноствам пабочных актыўнасцяў. Падарожнічаць па Кайрасу можна пешу або з дапамогай баявога транспарту. Яго таксама можна размаляваць пад сябе. Механізм лутынгу быў перапрацаваны, легендарныя прадметы будуць выпадаць радзей, затое стандартная здабыча стане больш карыснай. Кожны з 4 герояў на выбар валодае унікальнымі баявымі ўмеласцямі. Блізкі бой з выкарыстаннем стыхій, масавае знішчэнне ворагаў з дапамогай тэлекінезу, стварэнне турэляў і дронаў і выклік саюзнікаў. Ва ўсіх будуць па 3 асноўныя баявыя здольнасці з дадатковымі мадыфікатарамі і шырокай сістэмай паляпшэння, якая дазволіць збіраць розныя білды нават унутры аднаго класа. Яшчэ 2 персанажаў распрацоўшчыкі абяцаюць дадаць у DLC. Новая частка культавай серыі выходзіць 12 верасня на асноўных платформах і Switch 2, але адзначу, што ў Steam пазначана на дзень раней, на 11. Магчыма, проста тэхнічная памылка ці нейкі момант з часавымі паясамі. Ну і звярніце ўвагу на сярэдні кошт у $70. У Беларусі, на жаль, недаступна. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй вам вялікі за прагляд, лайкі, падабайкі і каментарыі. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. З вашай дапамогай выходзяць гульнявыя навіны і агляды на канале. Стрымы на Твічы, влогавы канал пра беларускі хутар і агулам вы дапамагаеце развіваць беларускі геймінг. А за гэта атрымаеце ранні доступ да ўсіх відэа на канале Рудзі, эксклюзівы на сайце Patreon, а ваше імя застанецца ў гісторыі тут, напрыканцы роліка на канале. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч тут і на Твічы.